Жабы з дзідамі і мячамі, хто у чым апрануты не па апошняму слову рапучай ваеннай моды, ужо ў які раз абрынуліся на каралеўства жалезных хвастоў, каб знішчыць усіх жыхароў пад корань. Не праз нейкія тэрытарыяльныя прэтэнзіі ці яшчэ якое апраўданне агрэсіі, колькі зыходзячы са свалачнога характару і адзінага, што іх аб'ядноўвае ў жабскія банды, нянавісць да ўсяго цывільнага, прагрэсіўнага і, канешне же, смага нажывы. Малады кароль пацук першы аб'яднаў разрозныя хвасты ў адзін пук ды прагнаў усю свалату зялёную з мышыных зямель. Пасля гэтага на доўгія часы усталяваўся мір. У такі свет, дзе кароль ужо парос сівой барадой, нарабіў 3 сыноў і з'яўляемся мы. З'яўляемся ў выглядзе 4-го брата, самага дробнага з усіх, але з самым гарачым сэрцам і хуткімі нагамі. Абітыя жабы з рапухамі адляжаліся ў сваіх багнах, залізалі раны ды зноў напалі на пацучынае каралеўства, лёс і бяспечнасць якога цяпер на малых плечыках нашага героя. Вітаю, сябры, на канале Рудзі. Прыхавайце свае пасткі і фобіі, бо сёння мы даведаемся, наколькі файныя пацукі ў гульні Tales of Iron. Устаўшы раніцай з ложка, прынц Рэджы не ведаў, што ўжо ўвечары будзе секчыся з клятымі жабамі, ратаваць паміраючых пацучкоў, ратаваць братоў і цалкам несці адказнасць за ўсё каралеўства. Для гэтага нам выдадуць мечык, шчыт, нейкую простую браню, ды выправіць біцца ў самае пекла. Гульня ў стым носіць цэтлікі экшн-РПГ і соус-лайка. Гэта інфармацыя разам з яскравым афармленнем выпадкова прыцягнула маю увагу і скажу, што дакладна недарэмна, але пра ўсё паступова. Тут нам трэба бегаць у межах 2,5D платформера, біцца з мобамі і, канешне, немалой колькасцю босаў. Калі Steam вызначыў гульню як соус-лайк, дык тое выглядае хутчэй метроідванія і спроба трапіць у Hollow Knight. Нават лаўкі для захоўвання ёсць. Праўда, ўсё тут знаходзіцца бліжэй, лаўкі стаяць часцей і ворагі перараджаюцца не паўсюль. Такі лайтовы варыянт, адсутнічае вынослівасць, што абмяжоўвае удары шчыт, а досвед ці нейкія іншыя рэчы па смерці не губляюцца. Ад РПГ тут таксама не фантан чаго дасталося, бо мы не ўплываем неяк на сюжэт, не адыгрываем таго ці іншага, скілоў не маем, здольнасці таксама не паляпшаем. Адзінае, што можам выбраць некалькі тыпаў зброі. Ці мячом махаць, ці сякеркай, ці не насаджваць чарвячкоў на даўгую дзіду, ну і памераў вядомага модніка шафа з вопраткамі. Дзясяткі бронікаў і шлемаў, нават на адной абаронцы можна выбраць іншы знешні выгляд. Распрацоўшчыкі, канешне, уклалі высілкі туды, дзе не чакаеш. Такі пацучыны Sims. Асноўнае, трэба балансаваць паміж абаронай і вагой, каб наш Рэджы мог хуценька перакочвацца і ўхіляцца і глядзець на трываласць да асобных відаў ворагаў. Характарыстык няшмат, не заблытайцеся. Праўда, усё гэта прыйдзецца цягаць з сабой, бо прадаць ці выкінуць нельга. Пад канец гартаеш усе гэтыя старонкі і торкаеш у анучык, каб у чарговы раз перапрануцца пад бойку з жабамі ці з чарвямі. Ну, не найлепшы менеджмент. Нашыя ворагі, від якіх не тое, каб занадта разнастайныя, маюць некалькі тыпаў атак, праз што баёўку намагаліся ажывіць. Напрыклад, белыя, што блакіруюцца шчытом, ці жоўтыя, што трэба своечасова адблочыць і контратакаваць. Чырвоныя, ад якіх лепш цікаць ці скарыстацца цяжкім ударам дадатковай зброі. Тут яшчэ і такая ёсць. І лук яшчэ з арбалетам на асобнай кнопцы. Намагаліся карацей накінуць розных варыянтаў, каб бойкі былі цікавыя і складаныя. Праўда, з другім ёсць пытанне, амаль усе босы біліся ці з першай, але ж часцей з пары спроб. Нават фінальны босс памёр з другой спробы. Забягаеш, глядзіш на яго моцныя атакі, паміраеш, прыходзіш і спакойна выбіваеш з яго дух. Толькі адзін таварыш прымусіў вылучыць на яго да 10 хвілін. Як бачыце, гэта нейкі Тор, ён мне задзёўб. Акрамя гэтага дзядзькі з молатам ёсць адсылачкі і іншыя, тыпу Ланс Алут, жаб-рыцар Лансалот, ці крот Халк на арэне ў чырвонай бандане, як напамін дзядам пра рэслера Халка Хогана. Але нават не гледзячы на такія нібы гумарыстычныя рысы, сакавітую графіку і агульную абсурднасць барацьбы, пацукоў з жабамі. Сама гісторыя сур'ёзная і не дапускае ў канве апавядання нейкую гарэзлівасць. Тут толькі смерць, кроўнае сяброўства да апошняга подыху і бойкі на выжыванне. Распрацоўшчыкі стылістычна намагаліся дадаць бруталізму, калі так можна сказаць. Фарбы сакавітыя, але густыя, мазкі цёмна-зялёнага, чорнага, брудна-жоўтага.
апранутага. Цьмяныя плямы даспехаў, дым пажараў і трупы паколатыя стрэламі. Спроба ў Dark Souls не атрымалася, калі яны спрабавалі. Складанасць на нармальным узроўні не ўспрымаецца цяжка. Проста трэба прызвычаіцца і наблатыкацца. Так, нейкія малюкі могуць надаваць вам па трусах пару разоў, але ж не крытычна. Спроба ў Hollow Knight таксама не атрымалася, але я не бачу, што яны моцна і намагаліся. Бо адна з важных частак полага рыцара была платформінг, скокі і месцамі лютыя задачкі з гэтым звязаныя. Тут же максимум падняцца па лесвіцы, недзе падскочыць і ўсё. Так сабе выклік вашаму спрыту і ніякіх узроўняў з эквілібрыстыкай. Агулам хуткасць гульні невысокая, зноў жа улічваючы не касмічнага памеру лакацыі, праз якія не трэба бегчы 5 хвілін. І тое, што бойкі больш арэннага тыпу, дзе ў межы экрана ўваходзяць ворагі і ў гэтых межах вы змагаецеся, што таксама запавольвае падзеі. Візуальна яна мне прыйшлася да душы, намагаліся падтрымліваць атмасферу змрочнай казкі. Бачна, што мастакі не філонілі і працавалі над дробязямі, хоць і няма такога калейдаскопу ўзроўняў, як у Hollow Knight. З галасоў тут толькі апавядальніка, а героі ж замест слоў рыпяць ды пішчаць і гутараць праз такія відарысікі. Усё зразумела і з падачы інфармацыі ніякіх складанасцяў. Баёўка неблагая, але мудрагелістай назваць цяжка. Акрамя яе ёсць і іншыя забавы, тыпу простенькія квесты, схадзі забі там пару монстраў, гандляры, якім нічога не парадаць, а набыць можна літаральна дзве рэчы. Адна па квесце, другая схема для кузні. Стварэнне прадметаў, як і шмат што тут яшчэ, вельмі простае і умоўнае. Агулам, увесь пазасюжэтны баявы геймплэй умоўны і выглядае проста каб быць. Магчыма, праз гэта абы было і нейкую недаробленасць ці баязню сур'ёзны геймплэй усё і ўспрымаецца з такім дараваннем, бо гульня адразу гаворыць: мы не прыйшлі рабіцца забойцай Hollow Knight ці спробаю скараскацца на эверест жанру, а проста хочам распавесці невялічкую на 12 гадзін казачку пра маленькага пацучынага прынца. Ёсць некалькі сюжэтных твістаў, дробных цікавостак, персанажаў, да якіх можна нават крыху прыкіпець, як той жа маленькі крот. Ён вельмі па-даросламу лічыць, што павінен дапамагчы Рэджы спыніць жаб, бо калі яны заваююць пацукоў, наступнымі будуць краты. Вось такі вумны сляпыш. Па гісторыі мы ўсё роўна пройдзем амаль праз усе лакацыі, так што спецыяльна выведваць нешта асаблівае не трэба. Месцамі ёсць пачуццё пуставатасці ці нуднасці, але ж жаданне вырабіць гульню і выдаліць у мяне не ўзнікала. Усё ж дзякуючы дызайнерам стварылі даволі прыгожы і, нягледзячы на жорсткасць, утульны свет. Жалезныя хвасты, такі серадняк, які можна пагуляць, а можна і не гуляць, і не думаць, што вы зашмат з тым набудзеце ці згубіце. Каб зразумець дакладна, што з сябе ўяўляе гульня, можаце паглядзець 2 стрымчыка на канале Рудзі Стрымы, дзе я знаёміўся з прыгодамі пацучка Рэджы разам з гледачамі. Ну, давайте глядзець, што ў яго тут ёсць. Ну, пакуль лох. Так, вось зараз ім кагосьці пакліча, і гэта будзе складаней. Адразу 3. Не да халеры. Так, ну позабіваў усіх, павыганяў гэтых сыкуноў малых. За брата і пацучыны двор. О, глядзіце, які новы шчыт. Цудоўненька. Паказаў. Ну, разнакаляровы. Подписывайтеся на канал, там ёсць і будуць яшчэ цікавыя іншыя стрымы і праходжанні. І ўсім з падпісаных на Twitch таксама раю пераходзіць сюды, бо на Твічы я хутчэй усяго больш не з'яўлюся. YouTube не разумее беларускі кантэнт і не прасоўвае яго, таму калі ласка падзяліцеся гэтым відэа з сябрамі, націсніце панскі ці панінскі лайк, ды напішыце шляхетны каментарый, каб прабіць гэту сцяну. Дзякуй вялікі спонсорам з Патрэона YouTube за вашу падтрымку. Нагадаю, што са студзеня ў YouTube вернуцца гульнявыя навіны на канале Рудзі Навіны, зразумела, з раннім доступам патронам на Патрэон. Ды агулам кантэнту павінна стаць болей. Усё гэта магчыма дзякуючы вам. З вами быў Рудзі, усіх і кожнага абдымаю, і да новых сустрэч.